Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добрай ранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. І адразу прапануем адправіцца ў марское падарожжа! Будзем ісці на ўсіх ветразях у пошуках незвычайных фактаў і сапраўдных дзівосаў. І зараз мы накіруемся ў Саргасава мора! Трымайцеся мацней, будуць высокія хвалі. Саргасава море самае дзіўнае на планеце. А чаму? Таму што зусім не падобнае на ўсе астатнія моры. У яго няма берагоў. Ух ты! Ой, я люблю бегаць па беразе мора і кідаць у ваду каменьчыкі. У Саргасавым моры такое не атрымаецца. Гэта мора, якое ўтворана 4 моцнымі акіянічнымі плынямі ў сярэдзіне Атлантычнага акіяна. Прыкладна тое атрымліваецца ў кубачку з чаем, калі мы размешваем у ім цукар. Ой, сапраўды? Нейкае чараўніцтва там адбываецца. Моцныя цячэнні ствараюць вялікі вадаварот. Прычым круціцца ўсё толькі ў адным накірунку па гадзіннікавай стрэлцы. І моцныя плыні нясуць у мора мноства водарасцей. Водарасці нават ствараюць вялікія астравы. Гэта можа выглядаць быццам пасярод акіяна знаходзіцца вялікі луг. О, толькі ці магчыма па ім прагуляцца? Лепш не спрабаваць. Такая прагулка можа быць небяспечнай. Значыць, лепш назіраць усё гэта з карабля. Правільна разумееш, Кася. Раней маракі баяліся ўваходзіць у гэтае мора. З-за водарасцей? Так, у мінулым маракі баяліся засесці ў гэтым месцы. Да таго ж, у Саргасавым моры амаль што няма ветру, які дазваляў караблям рухацца хутчэй. О, вось гэта дзіва. Мора без берагоў, з астравамі, водарасцямі і без ветру. Караблі некаторы час проста стаялі на месцы і не маглі сунуцца з месца. Менавіта ў такое становішча трапіў і знакаміты Хрыстафор Калумб, які накіроўваўся праз Атлантычны акіян з Еўропы ў Індыю, але па дарозе адкрыў Амерыку. Дарэчы, і Саргасава мора ён таксама адкрыў. Вядома, сучасным лайнерам не страшны ні адсутнасць ветру, ні водарасці. Але ўсё роўна капітанам трэба валодаць майстэрствам, каб спакойна прайсці гэтае мора. Ой, я нават гэтым капітанам зайздрошчу. Аказацца ў цэнтры самага незвычайнага мора, якое яшчэ без берагоў. Кася, будзеш здзіўляцца яшчэ больш. Але Саргасава мора узвышаецца над усімі. Ой, як такое можа быць? Гэта быццам сцэна ў цэнтры акіяна. Прыкладна так. Моцныя плыні закручваюць ваду, і яна ўзнімаецца на 1-2 метры. Значыць, яшчэ Саргасава мора і самае высокае. А вось пад тоўшчай водарасцей жыве мноства марскіх істот. Некаторыя з іх таксама выглядаюць дзіўна. Напрыклад, ад рыбы-клоуна немагчыма адарваць позірк. Яна быццам сапраўды вось-вось пакліча на цыркавое прадстаўленне. Да ў Саргасавым моры быццам сабраліся самыя дзіўныя істоты. Многіх прыцягвае цёплая вада гэтага мора. Але самае вялікае здзіўленне выклікаюць рыбы-вугры. Ой, і ў Беларусі вугор водзіцца. Менавіта так. Але адзін раз у жыцці вугор пачынае накіроўвацца да Атлантычнага акіяна, каб у Саргасавым моры вывесці сваё патомства. Гэта ж плысці ды плысці туды. Падарожжа расцягваецца на месяцы. Рыбы нават перасоўваюцца па сушы, але заўсёды знаходзяць Саргасава мора. А потым малюсенькія рыбкі пачынаюць свой шлях у рэкі. І гэта падарожжа можа расцягнуцца на гады. А потым дарослыя вугры зноў адпраўляюцца менавіта ў Саргасава мора? Менавіта так. І доўгі час навукоўцы не маглі зразумець загадку вугра, ды і саму загадку Саргасава мора. Гэта мора яшчэ і самае вялікае ў свеце. Ух ты! Столькі цікавай інфармацыі адразу! Так, мне трэба перадыхнуць. Зробім паўзу на ранішні мультфільм, а потым адправімся далей па морах і акіянах. Глядзім мультфільм. Куды накіроўваемся далей? Хачу зноў усіх здзівіць. О, здзіўляцца мы любім. А вы ведаеце, што ў морах плавае гародніна і садавіна? Лесік, ты хочаш нам расказаць пра падводныя сады і агароды?
Зусім не. Я хочу познайоміць вас і наших глядачоў з марскім жыхаром, які выглядае як садавіна. О, здорово! Давайте знайомиться! Калі ласка, подводный ананас. Звычайны ананас павінен быць салодкім, а вось падводны, напэўна, салёны. Чаму салён? Морская вода заўжды салёная, значыць, і ўсё, што знаходзіцца ў ёй, таксама. Подводный ананас не соленая садавіна, а даволі сімпатычная рыбка. Сапраўды, невялікі ананас, які плавае. Такую жоўтую рыбку можна сустрэць каля берагоў Аўстраліі. Я б дала ёй назву аўстралійскі ананас. Так яе яшчэ не называлі. А вось некаторым больш падабаецца называць яе рыбай-рыцарам. Атрымліваецца вельмі прыгожы рыцар, які расфарбаваў сваю кальчугу. А ці можна у дамашнім акварыуме трымаць такую прыгожую рыбу? Гэта будзе складана, таму што рыба-ананас любіць плаваць на вялікай глыбіні і хавацца ў каменні. А чым ласуецца гэтая рыба? Можа, ананасамі? Не, ёй больш падабаюцца крэветкі. А ці вялікая рыба ананас? Каля 22 сантыметраў. На кожнай лускавінцы ў яе востры шып, а каля роту маленькія ліхтарыкі. Сапраўдныя ліхтарыкі? Вядома, там не сапраўдныя лямпачкі, але рыба-ананас умее ўначы падсвечваць ваду, каб лёгка адшукаць ежу. Сапраўды сучасны гаджет. Менавіта так. А яшчэ гэтыя ліхтарыкі дапамагаюць рыбкам перадаваць інфармацыю адна адной. Значыць, гэту рыбу можна назваць разумным падводным ананасам? Можна. Дарэчы, рыба-ананас унікальная. У яе няма блізкіх сваякоў у падводным свеце. Тады, можа, яна і ёсць тая залатая рыбка, якая выконвае жаданні? Кась, можаш пакуль што гэта праверыць. А мы з гледачамі паглядзім мультфільм. Трымаем курс на мультфільм. Хлопчыкі, адкажыце мне, калі ласка, толькі сумленна. Слухаем цябе ўважліва, Кася. Вось і я, смелая. Яшчэ якая? Вось усе мне пра гэта гавораць. А на самой справе я не вельмі смелая. А чаму ты так вырашыла, Кася? Таму што мне вельмі падабаюцца серфінгісты, але я не адважваюся стаць на дошку. Сапраўды, серфінгам займаюцца вельмі моцныя і смелыя спартсмены. Мне застаецца толькі захапляцца здаля. А вось я ведаю, што ў цябе атрымаецца. І што? Я зараз жа за гэта вазьмуся. Кася, ну ты нецярплівая. Спачатку даведайся пра ўсё, а потым ужо бярыся за справу. Я хочу ўсё адразу, каб час не губляць. Кася, паспрабуй сябе ў вінгфойле. Як прыгожа гучыць. Вінгфойл. Ой, а што гэта? Гэта водны від спорту, дзе спартсмен павінен лавіць вецер, пры гэтым размахвае крылом, якое не мацуецца ні да чаго. Такая канструкцыя ўзнімаецца над вадой і дазваляе добра разагнацца. Здаецца, што ляціш на паветраным змеі. Прыкладна так. Гэты спорт не патрабуе вялікіх намаганняў. Тут сябе могуць паспрабаваць нават не вельмі спартыўныя асобы. Ляціш сабе па ветры, ды і ўсё. Хвалі не маюць значэння. Так што можна так ляцець па вадзе і нават не стамляцца. Дзякуй, гэта тое, што мне трэба. Зараз жа і паспрабую сябе ў вінгфойле. А мультфільм? А заняткі ў школе? Ой, гэта я не магу прапусціць. Тады прыйдзецца чакаць канікул. Добра ты вырашыла. Можам разам паспрабаваць сябе ў гэтым спорце. А пакуль што глядзім мультфільм. Цікава, у нас марское падарожжа атрымалася. Але надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня і цікавых адкрыццяў. А мы сустрэнемся хутка. Як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!